Шановні сябры, вітаем вас у Дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа, доме, дзе жыў і працаваў народны паэт Беларусі. Наш першы прыпынак у часе – гэта 1882 год. А што ж адбылося ў гэты час? Нарадзіўся маленечкі Костусь. А хто ж быў гэты маленькі хлопчык Костусь? І якім ён быў? Ці, можа, калі вучыўся ў школе і рваў кніжкі па самыя акладкі, як яго брат? Ці, наадварот, завучваў на памяць вершы? Часы свайго дзяцінства Якуб Колас апісаў цудоўна ў паэме «Новая зямля». Гэта паэма аўтабіяграфічная. І тут паэт расказвае пра сябе, пра сваю сям'ю і пра цікавыя жыццёвыя прыгоды. А хочаце дазнацца пра дэтэктыўную гісторыю? У нас іх немало. Адна з іх звязана з паэмай «Сымон Музыка». Паэмы было некалькі варыянтаў. Дык вось, калі ў 1924 годзе Якуб Колас скончыў другі варыянт і ехаў у цягніку з Кіславодска, то на адной з станцый літаральна. А што было ў гэты час? Даведайцеся, калі прыйдзеце да нас. 1935 год – гэта год, калі Якуб Колас адправіўся ў самую сваю далёкую камандзіроўку ў Парыж на кангрэс пісьменнікаў у абарону культуры. А Якуб Колас быў вельмі добрым бацькам, вельмі добрым мужам, і таму з кожнай камандзіроўкі ён прывозіў нешта ў падарунак. Сям'я Якуба Коласа была ў эвакуацыі. Спачатку ў Клязьме пад Масквой, потым у Ташкенце, дзе разам з Акадэміяй навук Канстанцін Міхайлавіч плённа працаваў. Цяжкія часы, хвіліны выпрабаванняў не зламілі цвёрдага духу Канстанціна Міхайлавіча. Ён працягваў працаваць і быў узнагароджаны і дзяржаўнымі прэміямі, і ордэнамі Леніна. А зараз мы з вамі апынуліся ў краіне маленства. Якуб Колас нямала пісаў для дзяцей, вельмі іх любіў. Паэму «Міхасёвы прыгоды» ён напісаў для свайго сына і пра свайго сына Міхася. Калі доктар дзіцячае лячэнне прызначыў адправіць Міхася на вёску, то ўся сям'я адправілася ў Пухавіцкі раён, дзе такія цудоўныя краявіды, дзе на ўлонні прыроды такія прыгоды. Выданне новай кнігі «Міхасёвых прыгод» было марай малодшага сына Якуба Коласа, Міхася Канстанцінавіча Міцкевіча, і ў 2020 годзе яно ажыццявілася дзякуючы Дзяржаўнаму літаратурна-мемарыяльнаму музею Якуба Коласа. А зараз мы з вамі узнімаемся па той самай мемарыяльнай лесвіцы, па якой хадзіў Якуб Колас, на другі паверх музея, у яго мемарыяльную частку. Мы знаходзімся ў самым урачыстым пакоі нашага музея. Гэта вялікая гасцёўня, дзе народны паэт прымаў сваіх гасцей. Гэта былі вядомыя дзяржаўныя навуковыя дзеячы, мастакі, пісьменнікі, іншыя творцы. У вялікай гасцёўні знаходзіцца шмат цікавых, унікальных экспанатаў. Яны былі сведкамі тых падзей, што адбываліся ў жыцці Якуба Коласа ў 50-е гады мінулага стагоддзя. А таксама прывячаюць гасцей і зараз. Тых, якія прыходзяць у гасцінны дом класіка беларускай літаратуры ў 21 стагоддзі. У Якуба Коласа была цудоўная сям'я, вельмі дружная, патрыархальная. І як мінімум адзін раз на дзень яны ўсе сабіраліся за гэтым сталом, абменьваліся навінамі і планамі на будучыню. Асабліва любілі прыходзіць сюды унукі, бо у Канстанціна Міхайлавіча заўсёды было ў запасе нешта смачненькае для іх. Традыцыі бацькі ашчадна захоўваліся ў сем'ях і яго сыноў, малодшага Міхася Канстанцінавіча і старэйшага Данілы Канстанцінавіча Міцкевічаў. Дарэчы, зараз мы знаходзімся з вамі ў рабочым кабінеце Данілы Канстанцінавіча Міцкевіча, вядомага хіміка, а таксама першага дырэктара і стваральніка Дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа. А гэта сэрца і душа нашага музея, рабочы кабінет песняра. Тут Якуб Колас ствараў свае творы. Здаецца, што зараз адчыняцца дзверы, і пясняр вернецца з працы, сядзе за свой рабочы стол і пачне пісаць. Сядзібу песняра абступае мемарыяльны сад, аб якім ён клапаціўся сам. І ёсць сярод гэтага сада астравок, імя якому памяць. Гэтыя дубы амаль векавыя Канстанцін Міхайлавіч саджаў сваімі рукамі ў гонар сваёй сям'і. Гэта не проста волаты дубы, не проста дрэвы. Гэта чароўныя стварэнні. І кажуць, па легендзе, што калі загадаць нейкае добрае, самае патаемнае жаданне і абняць дуб,
што яно абавязкова спраўдзіцца.